Ведаеце, часта здаецца пытанне, ну вот, а калі все пошло не так? Вот чаму такі выдатны пачатак, галоснасць, стварэнне незалежнай Беларусі, бел чырвона белы сцяг. Калі это все посыпалася, і людзі прывозяць розныя. Вот, скажем, там 99-й год, калі змянілі канстытуцыю, знікненне Ганчара, Красовскага, смерць Карпенкі, ці яшчэ раней, значит, выборы президента, навошта его ввели в Конституцию такую, ці яшчэ раней, это 90, это референдум, які не адбыўся. Для меня такая дата існуе, калі, по-моему, вот это есть кропка, не то, что не вяртання, а кропка, з якой оно стало непазбежным, амаль, что я бы сказал. Эта дата, это 3 лютага, калі я не памыляюся, 3 лютага 93 года. І вось 4 лютага я напісаў гэты тэкст, які 4 лютага прагучаў у эфіры «Свабоды», і ён называўся «Рэабілітацыя катаў». 3 лютага 83 года Верховны Совет Рэспублікі Беларусь аднавіў у правах камуністычную партыю. Мы зноў засталіся з нашымі мёртвымі сам-насам. Як цяпер ісці ў курапаты, што казаць нашым дзядам, якія ляжаць пад соснамі? Як растлумачыць, чаму вернутая з небыцця партыя «Вампір», ненажэрная людаедская банда, што дзесяцігоддзямі гвалтавала беларускі народ, ірвала на кавалкі ягонай землі, прадавала іншаземным дзяржавам, таптала мову і паліла кнігі, душыла лепшых сыноў і дочак і тысячамі клала ў вялікія і малыя курапаты. На 3 гады кінула ў акупацыю, а потым працягнула гэтую акупацыю сама, пасыпаўшы на развітанне радыеактыўным попелам, ды подла схаваўшы сваё чарнобыльскае злачынства ад людзей. Я памятаю, як меня ўразіла тое, што вот 188 депутатаў, якія за это прагаласавалі тады, што яны вернули все это назад. Вот все зашло з рук, все оказалось беспакараным. Для меня вот так стало ясно, выразна, что эта реабилитация катаў робіцца з адной мэтай, таму што каты запатрабаваныя. Яна частка этого жыцця. Для іх заўсёды будзе праца. Яны заўсёды будуць.